яшчэ што мяне цешыць у горадзе роўна ва ўкраіне адкуль моя жонка паходзіць таксама пасвяцілі фасад бел чырвона-белым про гэта піша бел сад наш телелеграм-канал здымак дадае вельмі прыемна што ва ўкраіне і тым больш амаль шыродненькім роўна таксама памятаюць пра беларусаў і падтрымліваюць іх дякуому браты а таксама наконт тэатра